Чырвона-зялёны сцяг і вянок – вось нашыя сапраўдныя беларускія сімвалы раз і назаўжды, бо яны ўжо стала замацаваліся. А вось і ні халеры. Глядзіце, 91 год. Дэпутатка Верховнага Савету Галіна Смедзянова горда ўнесла чырвона-белы сцяг у авальную залю Дома ўраду, а праз некаторы час ужо пагоня ўсталёўвалася на рызаліт будынку. Вучым архітэктурныя паняткі. І гэта ўзапраўды была знакавая падзея ў нашай гісторыі, бо Верховны Савет надаў дэкларацыі аб незалежнасці канстытуцыйную сілу, а праз месяц прыняў закон аб дзяржаўных сімвалях Беларусі. Нарэшце чырвона-белы сцяг і герб пагоня павярнуліся. Так, я гэта называю менавіта павярнуліся, бо герб пагоня неад'емна звязаны з беларускім народам з самых старажытных часоў. Пячатка полацкага князя Глеба Гедзімінавіча – пагоня, дзяржаўны герб Вялікага княства на працягу 550 год – пагоня, ды нават этнічнае расселенне беларусаў заўжды суправаджала пагоня на гербах ваеводстваў. Рэальна, герб пагоня ідэальна супадае з этнічным расселеннем нашага народу. Пагоня з намі была і пасля захопу суседзямі нашай дзяржавы. Чырвона-белы сцяг у нашым звыклым уяўленні вось такі. Узнік як сцяг уласна беларускай дзяржаўнасці БНР, а перад гэтым франтавікі падчас Першай сусветнай чаплялі чырвона-белыя стужкі ў якасці нацыянальнага адрознення. І сэнс нашага сцягу менавіта ў гэтым, як сімвал уласна беларускай дзяржаўнасці і нацыянальнай адметнасці. Кропка. І адпаведна ў 91 годзе нашыя сімвалы былі павернутыя, а не створаныя, нанова прыдуманыя ці адкудысьці незразумела адкуль узятыя. Тут я ўжо не бяру збітую бздуру пра БЧБ і паліцаяў. Пан Мікалай Гусеў, аўтар чыза сцяга, намаляваў не проста, а ого-го, якую карціну аднаго вусатага мастака. І шо? І нікому не цісне з гэтага. Так што запамінаем, чырвона-белы сцяг і герб пагоня – гэта не проста сімвалы, а сэрца. Памятаеце, дзе знаходзіцца сэрца? Вось, туташкі. Гэта сэрца беларускай незалежнасці і ідэнтычнасці. Кропка.